Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры праграма «Урокі гісторыі». Запрашаем у падарожжа падзей, асоб і фактаў. Вучыцеся разам з намі. Добры дзень, сябры. Зноў ля мікрафона Сяржук Брышцель і кандыдат гістарычных навук Андрусь Унучак. Сёння мы з вамі пагаворым пра Кузьму Чорнага. Прывітанне, Андрусь. Прывітанне, Сяржук. Прывітанне, шаноўныя слухачы. Давайте пачнем з біяграфіі госця. Сёння ў нас у гасцях пісьменнік, вялікі пісьменнік. Чалавек, які пражыў толькі 44 гады, але стварыў цэлую класіку беларускай прозы. Пачатку першай паловы 20 стагоддзя. Гэта пісьменнік з вялікай літары. Гэта пісьменнік, які мог бы стаць яшчэ больш знакамітым, каб ён жыў у іншых сацыяльна-гістарычных умовах. Але разам з тым нават створана ім у той час, у той непросты час, улічваючы тыя акалічнасці яго жыцця, у якіх ён апынуўся, гэта пісьменнік, якім варта ганарыцца. Удзел у аб'яднанні «Узвышша» і «Маладняк». Ён быў чалавекам узвышша. Рэч у тым, што ў 20-е гады ў беларускай літаратуры адбыўся такі разлом на маладое пакаленне і пакаленне класічнае. Па ўзросце Кузьма Чорны хіба што належаў да маладнякоўцаў, а па сваім светапоглядзе да узвышэнцаў. Ён быў прыхільнікам таго, што нельга адкідаць традыцыю, таму што маладнякоўцы яны крытыкавалі папярэднюю нашаніўскую традыцыю. У нейкім сэнсе нават крытыкавалі класікаў, Купалу, Коласа. У нейкім сэнсе яны казалі, што яны зробяць лепш, яны пойдуць далей, але Кузьма Чорны і тыя пісьменнікі, якія аб'ядналіся вакол часопіса «Узвышша» і вакол літаратурнага аб'яднання, яны казалі, што трэба ісці далей, грунтуючыся на класіках, або апіраючыся на папярэднюю традыцыю. І ў гэтым сэнсе, безумоўна, час паказаў, што менавіта узвышэнцы мелі рацыю. Прынамсі, для мяне гэта відавочна. Якія тыпы людзей Кузьма Чорны паказваў у сваіх творах? Да Кузьмы Чорнага імкнуліся паказаць тыпы людзей нейкіх пасіянарных, тыпы людзей незвычайных, якія перадольваюць акалічнасці свайго жыццёвага шляху, якія вырашаюць нейкія такія глобальныя пытанні. А Кузьма Чорны звярнуўся да звыклага чалавека, чалавек, які апынаецца ў самых розных сітуацыях, і чалавек, які не з'яўляецца такім у нейкім сэнсе выбітным, але разам з тым ён пераносіць усе канфлікты, усе нейкія такія складаныя моманты ўнутр чалавека. Ён звяртаецца да ўнутранага свету, ён паказвае, што бітва ідзе ў сэрцы ягонага галоўнага героя, і што барацьба і лёс чалавека, яны адбываюцца нябачна для іншых. І гэта для мяне вельмі важны момант, калі чытаеш вось гэтыя псіхалагічныя творы. Кузьму Чорнага нават называюць беларускі Дастаеўскі, таму што вось гэты псіхалагізм і гэта тонкая анатомія чалавечай душы, безумоўна, для нашай літаратуры яна бяспрыкладная. Хрысціянскія матывы ягонай творчасці. Ведаеце, калі мы вернемся да ягонай біяграфіі, а ён нарадзіўся ў 1900 годзе і пазней навучаўся ў нясвіцкай настаўніцкай семінарыі, у ягоным школьным партфелі была Біблія. Ён насіў з сабой Біблію. Ён быў чалавекам, які звяртаўся да пытання дабра і зла. І пытанне дабра і зла, нягледзячы на тое, што ён жыў у савецкую, больш за тое ў сталінскую эпоху, ён бачыў гэты канфлікт у біблейскім разуменні гэтага слова. У тым, што ёсць універсальны закон, якому чалавек можа альбо адпавядаць, падпарадкоўвацца, альбо бунтаваць супраць яго. І ў гэтым сэнсе у ягонай творчасці выдатна праглядаліся біблійныя матывы. У гэтым сэнсе і было вось гэта хрысціянства, якое не здолела сцерці нават савецкая ўлада. Раскажыце пра нейкія пераломныя моманты жыцця і творчасці.
З майго гледзяшча было некалькі пераломных момантаў. Першы пераломны момант гэта 20-тыя гады, калі ён пачаў толькі ўваходзіць вось у прозу, ён працаваў у газетах розных, у савецкай Беларусі у тым ліку. І тут ён, канешне, пачынаў працаваць над апісаннем новага свету. Вось пачынаецца рэвалюцыйная эпоха, пачынаецца калектывізацыя пазней, пачынаецца стварэнне вось гэта новага чалавека, і на самом пачатку яго гэта прыцягвала. А пазней ён пачаў разумець, наколькі гэта глыбінная ломка і ўвогуле ці патрэбная яна. У 38 годзе ён нават патрапіў у турму, сядзеў 8 месяцаў у турме, выйшаў толькі ў чэрвені 39 году. І выйшаў чалавекам, які быў вельмі моцна прасякнуты такой ідэяй, што сапраўды вось тое, што адбываецца цяпер, яно не адпавядае тым нормам маралі, якім павінна адпавядаць. І ў гэтым сэнсе для яго сапраўды быў такі пералом, надлом, можна сказаць. Ён быў чалавекам, які эвалюцыянаваў у сваіх поглядах. Ён не быў статычным чалавекам, ён знаходзіўся пастаянна ў творчым пошуку. І вось па ягоных раманах, па ягоных апавяданнях гэта добра відаць. Чаму мы яго лічым класікам беларускай літаратуры? У першую чаргу, таму што ён стварыў рэчы, якія грунтуюцца на вечных каштоўнасцях. Ён стварыў раманы, напрыклад, раман у пошуках будучыні. Гэты раман прафетычны. Ён імкнуўся зазірнуць у будучыню, ён імкнуўся паглядзець на гэта. У гэтым таксама, дарэчы, біблійныя хрысціянскія матывы. І, ведаеце, ён стварыў гэты раман пасля інсульту. У яго быў інсульт, і ён страціў зрок. Фактычна, ён стварыў сабе такі трафарэт і абводзіў пальцам літары, і так напісаў цэлы раман. Ён кожны дзень сядзеў шмат гадзінаў, каб скласці гэты раман, амаль нічога не бачачы. І вось ён, нічога не бачачы, ён пісаў пра будучыню, пра тую будучыню, да якой імкнецца кожны чалавек. І ён паказаў, што у будучыні любы чалавек у самых складаных абставінах ён аптыміст. І тут хрысціянскія матывы у тым сэнсе, што калі мы глядзім на сваю будучыню з хрысціянскай перспектывы, мы ўсе аптымісты, таму што Христос непазбежна прыйдзе, таму што будзе жыццё вечнае. Безумоўна, у той час ён не мог гэта напісаць, у той час ён не мог менавіта так напісаць, але ён менавіта да гэтага імкнуўся. І тут, канешне, закладваецца такі падмурак таго, што ягоная творчасць, яна мае такі характар перспектыўны, характар будучыні, класічны характар. Сапраўднае імя Кузьмы Чорнага Мікола Раманоўскі. Сям'я Раманоўскіх была вялікай. 5 дзяцей, Мікола старэйшы. Вучыўся ў Нясвіжскай настаўніцкай семінарыі. У 1923 паступіў на літаратурнае аддзяленне педагагічнага факультэта БДУ. Менавіта ў гэты перыяд і пачаў друкавацца ў мінскіх газетах пад псеўданімам Кузьма Чорны. Ён параўноўваў чалавека з цэлым светам, а таму падкрэсліваў: праблема жывога чалавека, толькі жывога чалавека захапляе мяне. Кузьма Чорны верыў у беларуса, для якога мараль і краіна не на апошнім месцы. Паслухайце: поўніцца шчасцем чалавек са справядлівым сэрцам і замілаванасцю да роднай зямлі і роднага неба.